Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому «Добра ранку». З вами Кася, Лесик і Глеб. Як добре починати осінську раніцу з кубочка чаю. Так, Кася, асабліва, калі кубачак новы. Глеб, ти зауважив? Ён і правда новий. А як жа, я вельмі уважлівы. А што здарылася з тваім любімым? На жаль, я його розбила. Не сумуй, Кася. Гавораць, посуд б'ецца на шчасце. Аднак, калі ласка, спецыяльна нічога тут не бейце, а то потым ваше шчасце яшчэ прыйдзецца прыбіраць. Не хвалюйся, Лесик, мы не будзем. Дарэчы, сёння сваё прафесійнае свята адзначаюць людзі, якія ствараюць рэчы са шкла. Ого, гэта цэлая прафесія? А як жа? А ведаеце, чаму сёння? Не ведаем. Раскажы. Таму што сёння дзень нараджэння ў Михаіла Ломоносова, вядомага рускага навукоўца. І якая тут сувязь з кубачкам і шклом? А самая прамая. Ён прапанаваў, як ствараць каляровае шкло, а яшчэ распрацаваў свой варыянт фарфору. Цікава. А я думаў, Михаил Ломоносов мовазнаўца. Усё верна. У яго былі працы па рыторыцы, майстэрству прыгожа гаварыць і па граматыцы. Нічога сабе, ад шкла і да граматыкі. Скажу больш, ён яшчэ стварыў прататып верталёта, геаграфічны атлас, зрабіў класіфікацыю прыродных ільдоў. Неверагодна. Не, ну я шмат усяго раблю адначасова, але каб гэтак? А я магу працягваць ліст спраў Ломоносова. Не, Лесик, дастаткова. Мы ўсё зразумелі і ўразіліся. Так, Михаил Ломоносов быў выбітным чалавекам. І як ён усё гэта сумяшчаў? Проста тады мультфільмаў не было. Вось і быў час на розныя справы. А я думаю, ён бы і з мультфільмамі ўсё паспеў. Вядома, калі б яны ўжо існавалі. Вось не ведаю, ці паспеў бы Михаил Васильевич, але мы паспеем. Так, вось зараз і паглядзім. Ну як вам мульцік? Цікавы. Цудоўна настройвае на вясёлую хвалю. І мне спадабаўся. А давайте наладзім віктарыну. Хто ж супраць віктарыны? Так, якую тэму выбраць? Прапаную спорт. Спорт я люблю. Давайте. А мне будзе трошкі складана, бо гэта не маё. А, значит, ты баішся складанасцей і гуляць не будзеш. Не, вядома, я буду гуляць. Тады пачынаем. Пытанне першае. Гэта самая папулярная спартыўная гульня ў свеце. Людзі любяць гуляць у прынцыпе. Гэта нават не пытанне. Што яшчэ? У яе нават гулялі ў космасе. Ну, як мінімум, гэта не шахматы. Не уяўляю, як у безважкасці размясціць дошку і стол. Верна, гэта не шахматы. І яшчэ падказка. Гэта камандная гульня. Гэта і не баскетбол. Не уяўляю, як высока б скакаў мяч і аб што ён біўся. Так, хопіць. Я ўжо хачу ведаць правільны адказ. Здаецеся? Так, напэўна. Гэта футбол. Ого, нечакана. І дзіўна. І зусім не дзіўна. А ў космас паляцелі сапраўдныя гульцы? І што гэта быў за матч? Ды не. У футбол гулялі астранаўты міжнароднай касмічнай станцыі. Пэўна, ім было сумна, далёка ад дому. Вось яны вырашылі пагуляць. А атрымліваецца, каманды былі невялікія? Так, толькі па 2 чалавекі. Дарэчы, гулялі яны не ў адкрытым космасе, а ўнутры самой станцыі. Ясна. Тады зразумела, як яны мяч не згубілі. Працягваем віктарыну. Вядома, давайте. Пытанне другое. Якому віду спорту дапамагаюць гусі? У якім сэнсе, якім чынам дапамагаюць? Ого! Нешта я не памятаю, каб недзе па спартыўным полі бегалі птушкі. А яны і не бегаюць. Я не матчы маю на ўвазе. А што тады? Дапусцім, без іх не было б чым гуляць. А гэта не мяч. А чым яшчэ мы гуляем? Шайба не, фігуркі не, ракеткі. Чакайце, думаю, я здагадалася. І які будзе твой адказ? Бадмінтон!
Бадмінтон! Цудоўная гульня! Верно! У яго гуляюць валанамі, або пластиковыми, або з гусінымі пёркамі. А ёсць розніца? Так, професійныя спортсмены толькі імі і карыстаюцца. Бадмінтон! Такая цудоўная гульня! Лето нагадвае. Летом абавязкова пагуляем. А зараз давайте працягваць віктарыну. Тады для вас апошняе пытанне, зусім не летняе. Шкода, з летнім я добра б справілася. Ёсць легенда, што правобразам гэтай папулярнай гульні была гульня плямён майя. Цікава, і як яна выглядала? Драўляны мяч перасоўвалі драўлянай палкай па каменнай пляцоўцы і закідвалі ў кальцо. Нешта знаёмае. А палка ў гульні засталася? Так засталася і сёння. Бейсбол? Не, адгадвайце яшчэ. А я думаю, гэта хакей. Правільна! Як думаеце, у кальцо было патрапіць складаней, чым у вароты? Магчыма, аднак тады быў мяч, а не шайба. Шайба з'явілася значна пазней, толькі ў 20 стагоддзі. Цікава. Думаю, стала значна зручней. Малайчына, Кася, ўсё так. Настолькі, што ў Канадзе нават паставілі помнік першай шайбе. Супер! Дарэчы, па ім можна ўбачыць, што яна не круглая, а квадратная. Так, хлопчыкі пачалі гаварыць пра спорт і іх не спыніць. І што? Гэта заўжды цікава. І спорт карысны для здароўя. А яшчэ карысна паглядзець мультфільмы. Гэтым і прапаную заняцца. Згодны, глядзім. А давайте поговорим про комиксы. Я згодны, давайте. Акурат 30 гадоў таму выйшаў мультфільм «Чалавек-павук». Гэта адзін з самых вядомых серыялаў, зробленых па коміксах. Ведаю, я яго вельмі люблю. Мультсерыял выходзіў без перапынку 6 гадоў, уявіце. Ого, гэта ж колькі серый? Вельмі многа. Цікава, а якія коміксы былі самымі першымі? Першымі ўвогуле можна лічыць выяву ў пячорах. Аднак гэта наўрад ці тое, што цябе цікавіць. А раскажы пра больш сучасныя. Добра. Залаты век коміксаў адбыўся ў сярэдзіне 20-го стагоддзя. Спачатку яны мелі гумарыстычны характар, потым набылі больш разнастайныя сур'ёзныя сюжэты. Так, я чуў, што ў газетах малявалі карыкатуры. Верна, з гэтага пачыналася. Аднак потым прыйшоў Супермен і стаў вельмі папулярны. Адны супергероі. Менавіта так. Потым быў Пластикмен, Бэтмен і іншыя. А нешта для дзяўчат было? Табе б спадабаліся коміксы пра Дональдака, а яшчэ пра Скруджа. А мне здаецца, яны ўсім падабаюцца. Гэта ж класіка. І класіка была папулярна амаль стагоддзе. Пазней з гэтымі персанажамі быў створаны мульцік «Вуціныя гісторыі». Герояў маляваў вядомы мастак Дона Росса. Як цудоўна! Якая ж класная праца! Малюй сабе, малюй, выдумляй! Вось выдумляць у цябе дакладна добра атрымліваецца, Кася. Паспрабуй! Так, створым свае коміксы пра добраранак. Гэта будзе вельмі весела. Я магу быць супергероем. Клас! А я буду тваёй сяброўкай, і мы будзем разам выратоўваць свет. Тады я хітры навукоўца, які ускладняе вам шлях да перамогі. Лесік, ну як так? Мы ж сябры. А сябры жадаюць адзін аднаму толькі найлепшага. Я хачу, каб пра складанасці вы навучыліся чамусьці новаму. Ці гэта нядобра? Магчыма, але... Ладно, я жартую. Буду мудрым дарадцам, які суправаджае галоўных герояў і дае падказкі. Нарэшце, вось гэта іншая справа. Можаш пачынаць маляваць. Дарэчы, а вы знаёмыя з японскімі коміксамі? А якія яны? Яны завуцца манга. І яны вельмі папулярныя не толькі ў дзетак, але і ў дарослых. Цікава, а як з'явілася манга? Можа, японцы падглядзелі, як малююць коміксы ў іншых краінах? Зусім не. Першыя коміксы стварыў будысцкі манах Тобасо Дзё. Што? Коміксы ад манахаў? А вось так. Была гісторыя пра жывёл. І вядома ж пра манахаў. Неяк складана ўявіць.
4 папяровыя світкі з першымі малюнкамі захоўваюцца ў манастыры, дзе Тоба жыў. А сёння манга якая? Сёння ў коміксах самыя розныя тэмы. Фантастыка, бізнес, навука, спорт. А зараз мыцік, сябры. Як вам мультфільм? Супер! Спадзяюся, гледачам таксама спадабалася. Я упэўнены ў гэтым. А пакуль пажадаем усім добрага дня. І сустрэнемся мы, як заўсёды зранку, У нашым добраранку!